Прывітанне, даражэнькія, з вами я, Зуксмитер, і шостая частка, ледь не сказаў каханка вялікай мядзведзіцы. Не, жыцця раззброенага чалавека. Калі вам падабаецца тое, што я раблю, ставце падабайкі і пішыце хоць якія-небудзь каменты. Таму што, калі я чытаў каханка, менавіта каменты людзей заставлялі мяне з большым імпэтам рабіць чытанку і хутчэй яе рабіць, таму што ў мяне было жаданне наогул яе закінуць. Таму пішыце, даражэнькі, пішыце і расшарвайце, калі ласка. Ну і, на жаль, тут ремонт у суседзей, ремонт тут в Батуми пастаянная штука, поэтому магчымы фонавы шум. Прабачце. Тут залежыць уже не ад мяне, бо студыі ў мяне няма. І не прадбачыцца. Паехалі. Ужо трэці тыдзень я жыву ў камяніцы пані Жубжынскай. Кожную пару дзён старая грукаецца ранкам у мае дзверы і пытаецца то пра здароўе, то пра розную драбязу. Кожным разам, калі мы бачымся, чытаю яе в вачах здзіўленне і як бы расчараванне. Відаць, яна меркавала, што яе духі ў нейкую ноч мяне заб'юць. Учора прыйшла з дамавой кнігаю і папрасіла, каб я зарэгістраваўся ў камісарыяце паліцыі. Не дачакалася ані майго скону, ані ўцёкаў з бібліятэкі. Зразумейце, мне неёмка, але рознае бывае, жывава рыпела старая. А можа, вы прапішыце яшчэ аднаго кватаранта? Цяжка мне. Дворнік п'яніца, паўсюль злодзеі, усё нішчыцца, толькі загледзяшся, як абяруць да апошняй ніткі. Я, выбачайце, толькі да Равенскага маю давер. Ён варты таго, вельмі паважны чалавек. Так, і да вас таксама, бо вы жывяце па яго рэкамендацыі. Гэта адзіны прыстойны чалавек у камяніцы, а рэшта злодзеі, шэльмы. Цікуюць толькі, каб дзе што скрасці, а найперш у мяне. Яна ударыла сябе ў грудзі. Аднак я бачу тут добра апранутых і выхаваных людзей. Што, вы бачыце добра апранутых людзей? Глупства, паня. Гэта для таго, каб увесці мяне ў зман, усоніць чуйнасць. Я выдатна гэта разумею і разбіраюся ў гэтым. А зрэшты, навошта я вам гэта кажу? Зараз вы самі пераканаецеся. Гаспадыня хапатліва падышла да стала, села і разгарнула кнігу, у якой быў спіс кватарантаў. Яна зірнула на мяне шматзначна і састроіла ўрачыстую міну. Тут відавочныя доказы. Так, доказы, сказала яна з націскам. Прашу звярнуць увагу на прозвішчы маіх кватарантаў паводле альфабету, і вы мяне зразумееце. Слухаю. Вось першы. Акрабат Феліцыян. Разумееце? Акрабат. Другі алкаголь Дезидерыюш. Гэта проста дурата мець такое прозвішча. Ну, не? Далей. Ананас Аўрэлі. Чаму ананас? І чаму Аўрэлі? Што? Не ведаю, гэта сапраўды трохі камічна. Камічна? Жахліва, паня. Глядзім далей. Ардэн Равенскі, Гіпаліт. Твар старой выпагадзіўся. Адзіны прыстойны кватарант. Апрача вас, натуральна. Такога кватаранта я атрымала б бясплатна. Ардена Равенскі, чытала па складах, смакуючы склады. Гэта парода, разумееце? А далей? Бруд Баніфацы. Што? Далей? Бомба Цыцылія. Што за прозвішча? Далей? Бульдог Ізраіль. Потым характар Калікст і характар Фелікс. Наступны драма Аполінары. Чаму не камедыя? Дзіўны набор прозвішчаў. Дзіўны? Менавіта. Але паслухайце далей. Экразыт Цалестын. Фузея Ганевера. Фантана Кунегунда. Сапраўды неяк незвыкла. Паслухайце далей. Газ Гірш, Гроб Ехім, Грэх Адэля, Гершт Януарый. Разумееце? Як? Так, гэта камічна. Не, пані, не, гэта жахліва. Тут, прабачце, змова, подступ. Так, змова супраць мяне, гаспадыні. Хочуць, каб выраклася ад дому, каб уцякла. І гэта ўсё яго работа. Але я гэта скемела, не бываць таму. Буду за яго маліцца, на імшу даваць, але не выйду адсюль. Я тут гаспадыня. Пра каго вы гаворыце? Ён хоча кіраваць, хоча мяне адсюль выгнаць.
Я заўважыў, што вочы старой скіроўваюцца з нянавісцю в адзін бок. Скіраваўся за яе позіркам і ўбачыў партрэт яе мужа, які з першага дня зрабіў на мяне кепскае ўражанне. Ён тут пры жыцці быў гаспадаром, усё знішчыў, мяне зняважыў, а цяпер хоча, каб дом стаўся пусткаю. Ён хоча мяне напалохаць. Некалі тут жылі Ясінскія, Кавальскія, Насовічы, а цяпер вы чулі. Гэта яго работа. Пасля яго смерці ўсе найлепшыя кватаранты з'ехалі, ды пачалі збірацца нейкія злачынцы. А тут, у бібліятэцы, ніхто не можа жыць. Каго адсюль адпудзіць? Вы першы, я вамі захапляюся і вельмі цешуся, што з вамі ён не саўладаў. Я засмяяўся. Старая таксама пачала смяяцца сухім рыпучым голасам. Відаць, выглядала гэта вельмі недарэчна. У пэўны момант Жубжынская абцёрла хустачкай мокрыя ад смеху вочы. Раптам сталася сур'ёзнаю і сказала: «Прабачце, хачу ведаць, якое ў вас прозвішча. Не чула раней. Лубень, Михаил Лубень». «Лубень, Лубень, Лубень», — смаковала старая. «Лубень, Михаил Лубень, кажется». «Так, Михаил Лубень», — повторил я выразно. «Что ж», — вырашила старая, — «прозвище доброе. Имя так само. Может, тому он вас и боится?» «Лубень, Лубень, не совладал с вами, и со мной не даст рады», — погрозила малою сухою рукою, а пасля зернула на портрет и почала шептать: «Вечны спачын дай ему, паня». Калі мы выйшлі з майго пакою, і я хацеў пайсці з дамовою кнігай у камісарыят, старая затрымала мяне. «А ведаеце, пане Лубень, ці не лепш было б вам змяніць прозвішча? Што? Цяпер гэта не вельмі цяжка». «Але ж вы самі гаварылі, што...» «Так», — перапыніла Жубжынская, «але ці не лепш вам быць Лубенскім? Лубенскі гэта зусім інакш гучыць, чым Лубень. Гучыць пародзіста, шляхетна, імя у вас добрае, але прозвішча магло б быць крыху лепшае». Я расхваляваўся. «Але тады, прабачце, ён выгнаў бы мяне з бібліятэкі, пачаў бы страшыць, хадзіць, ці ведаю я». Жубжынская ўздыхнула і пайшла пільнаваць дом ад злодзеяў, а я падаўся ў камісарыят, каб прапісаць Міхала Лубеня, які жыве ў доме ўдавы Брыгіты Жубжынскай. У той жа дзень увечары я позна вяртаўся дадому. Падыходзячы да камяніцы, затрымаўся на супрацьлеглым баку вуліцы і зірнуў уверх. Я пачаў шукаць зрокам бальконы вокны майго пакою. Знайшоў іх і дзіўная рэч. Заўважыў, што ўсярэдзіне гарыць святло. Я не даў веры вачам. Я памятаў, што, выходзячы з дому, не запальваў святла. Зрэшты, гэта не было святло электрычнай лямпачкі, але газавай лямпы альбо свечкі. Падумаў нават, што я памыліўся. Уважліва пералічыў 4 доўгія шэрагі вокнаў і пераканаўся, што ў маім пакоі сапраўды гарыць святло. Зрэшты, цяжка было памыліцца. Бібліятэка месцілася ў вялікай зале з 2 вокнамі і дзвярыма, што вялі на балькон. Узіраючыся даўжэй уверх, заўважыў, што святло некалькі разоў пераносілася з месца на месца. Не было сумневу, нехта ходзіць па маім пакоі. Можа, гаспадыня? Але навошта? Ведаю, што ніколі не пагодзіцца ўвайсці ўночы ў бібліятэку самой, прабачце, у якой, як сама сказала, не мог затрымацца ніводны кватарант. У хуткім разе хто? Ключ у мяне, толькі злодзеі. Сапраўды, жыхары камяніцы маюць такія дзіўныя прозвішчы, што... Я паспешна ўздымаўся цёмнымі сходамі ўверх. Паволі адчыніў дзверы з лесвічнай пляцоўкі да калідорыка і падышоў на дыбачках да бібліятэкі. Нейкае мгненне я прыслухоўваўся, всярэдзіне было ціха. Я спрабаваў зазірнуць всярэдзіну праз дзірку для ключа, але было там цёмна. Тихенько адчыніў дзверы, ускочыў у пакой. Крутануў ключальнік ля акна, заліло святло. Яна была пустая. Нічога не сведчыла тут ад нядаўнай прысутнасці чалавека. Я глядзеў увесь пакой. Пад пільным позіркам, вісяча над ложкам партрэту мужа пані Жубжынскай, правёў даследаванне.
Зазірнуў у кабіны падложак, паўсюль пуста. Я збянтэжыўся, няўжо злодзей уцёк? А можа, гэта быў водбліск святла з іншых дамоў? Можа, святло вулічнага ліхтара гэткім чынам падала на мае вокны? Зрабіў дослед, пакінуў запаленую электрычнасць і выйшаў на вуліцу, ды з таго самага месца, дзе стаяў раней, зірнуў уверх. В бібліятэцы гарэла святло, якое, як у іншых вокнах верхняга паверху. Вярнуўся ў пакоі, згасіў электрычнасць і зноў выйшаў на двор. Вокны бібліятэкі былі зусім цёмныя. Цяпер не меў сумневаў, што раней нехта быў у маім пакоі. Я доўга хадзіў па зале, намагаючыся разгадаць гэтую загадку. Некалькі разоў пазіраў у кірунку партрэту над ложкам. Накінуў зверху стары ручнік гэтак, каб закрываў галаву і грудзі выявы мужы пані Жубжынскай. Потым я пачаў лічыць партрэты, што віселі абапал залі. Партрэт пад маім ложкам быў 13-й. Я не быў прымхлівым, але гэтым разам вылаяўся. Замкнуў дзверы на ключ і схаваў яго ў кішэні. Потым распрануўся і залез пад коўдру. Доўга ляжаў з расплюшчанымі вачыма, прыпамінаў сабе аповеды гаспадыні пра кватарантаў. Сапраўды, незвычайны дом. Трэба даследаваць пакой удзень. Гэта не магло мне падацца. Заснуў, забыўшыся згасіць святло. Была ноч. Пабудзіў мяне нечы шэпт. «Пане Лубень! Пане Лубень!» Я сеў на ложку і ўбачыў перад сабою постаць Жубжынскай, якая трымцела. У яе быў жахліва перакрыўлены твар. «Што гэта? Што з вамі?» «Цішэй, яны там!» — паказала яна пальцам на дзверы. Я пачуў шум у калідоры. Хацеў ціхенька падысці да дзвярэй, але старая, цяпляючыся за мяне ў роспачы рукамі, не пусціла. «Можа, тут ёсць нейкае іншае выйсце?» — запытаўся я. «А можа, паклікаць людзей?» «Тихо, тихо, яны паўсюль, і там таксама», — паказала яна на балькон. «Што ж рабіць? Бярыце гэта». Яна выняла з фальбона ў сукенкі шаблю. Гэта яго шабля. Супраць яе ніхто не абароніцца, толькі ён. У гэты момант дзверы імкліва адчыніліся, і ў пакою ўвалілася некалькі дзясяткаў людзей дзіўнага выгляду. Іх вочы палалі шаленствам. Суцэльным масівам яны пасоўваліся на нас. Я стаў паміж вялікай шафай ды высокай масіўнай спінкай ложка. Старая прысела на кукішкі за мной на падлозе. Мая пазіцыя была зручная, і я мог адтуль лёгка абараніцца. Людзі, якія атакавалі нас, мелі ў руках нажы і кіі. Некаторыя з іх былі толькі ў бялізне. Сярод іх было некалькі жанчын. Шалёныя, агідныя фурыі. Старая шаптала ззаду. «Яны хочуць забіць нас, паня! Будьце ўважлівыя, абы пратрымацца да ранку. Той першы, гэта экразыт Цэлестын. Справа ад яго гроб Яхім, налева кашмар Медард. За ім страшны гірш, а збоку гроб Ружа», — шаптала старая. Бойка працягвалася. Я адбіваў шабляю удары кіямі і не дапускаў узброеных пачвараў наблізіцца да мяне. Хаця бойка была зацятая, людзі, што былі ў залі, не падавалі ніводнага гуку. Ніхто з іх не азваўся ані словам. Чуў толькі шэпты Жубжынскай. «Толькі да раніцы, паня! Толькі да раніцы!» Я ўбачыў, што волат, якога старая назвала мёртвым адонам, узняў вверх вялізны стол, на якім насела некалькі чалавек, і пашоў паволі з гэтым цяжарам у маім кірунку. Ён шпурнуў стол у мяне. Я адскочыў у бок і стаў на ложак. Я адбіваў удары, але сілы мае згасалі. У нейкі момант я абцёрся плячыма партрэт мужа Жубжынскай. Раптам адчуў, што на шыі ззаду сціскаюцца халодныя касцістыя пальцы. Да маіх вушэй даляцеў распачлівы крык старой. «Гэта ён вас душыць, нябожчык!» Я ткнуў шабляй у зад праз галаву, але ціск пальцаў на маім горле не аслабеў. У маіх вачах пацямнела, не ставала паветра. Я прачнуўся, аберуч скідаючы ручнік, які закрываў мне твар. Мабыць, ён зваліўся ўночы з партрэту. Залю залівала святло электрычнай лямпачкі. За вакном віднела. Паўсюль панавала ціша. Я зірнуў уверх.
Мне падалося, што галава мужа Жубжынскай высунулася з партрэту і назірае за мной злымі вачыма. Я выйшаў на балькон, горад ляжаў ціхі, сонны. Удалечыні гойдалася над дахамі сівая імгла. Акамянелым вярнуўся ў пакой і лёг у ложак. Калі зусім развіднела, узняўся, апрануўся і пачаў аглядаць увесь пакой. Не знайшоў ніводнага схаванага ўваходу. Шафы былі зашклёныя, і я бачыў у іх мноства кніжак. Зрабіў выснову, што нехта мае ключ ад майго пакою, і учора ўвечары ўвайшоў у яго. Можа, хацеў пабачыць, як я жыву? Можа, зрабіў нешта там схаванае? Я думаў і пра гаспадыню, якая, безумоўна, мае запасны ключ ад майго пакою. Але я ведаў, што яна нават у дзень не пачувалася тут спакойнаю. Таму, напэўна, яна не прыйшла б у гэтую залю у цемры. У мяне не было, аднак, сумневаў, што нехта мае ключ і учора ўваходзіў сюды. Дзіўна было, аднак, што ён паспеў хутка выйсці, калі я ўздымаўся ўверх. І што мы не спаткаліся ні на сходах, ні на калідоры. Таму прыйшло мне да галавы, што быў тут нехта з жыхароў двух асобных пакояў, з якіх выходзілі дзверы на наш супольны калідорык. У іх вокнах я бачыў учора святло. Я вырашыў запытаць гаспадыню, хто жыве каля мяне, але не збіраўся казаць ні пра жудасны сон, ані пра таямнічы візіт у мой пакой. Таго ж самага дня, увечары, калі, выходзячы ў горад, я замыкаў дзверы, я паклаў у шчыліну між імі запалку. Калі б у час маёй адсутнасці хто-небудзь увайшоў у пакой, запалка выпала б на падлогу. Калі ўночы я вярнуўся дадому, я знайшоў запалку ў шчыліне дзвярэй і выняў яе. Я прыйшоў да высновы, што ніхто сёння ў мой пакой не ўваходзіў. На ноч я прыставіў да дзвярэй вялікае цяжкое крэсла і прывязаў спінку да клямкі. Мы скончылі другую серыю здымкаў. Яна была вельмі цяжкая. І дарма, што мы пазавалі з Сабінаю добра. Работа заняла нам 2 вечары. Агулам Равенскі зрабіў 12 здымкаў і выбраў з іх 6 найлепшых. Ён паказаў іх мне і спытаў: якія ўражанні выклікае другая серыя? Калі ласка, скажыце шчыра, забудзьцеся аб тым, што вы пазавалі для яе. Ацаніце яе, параўнайце з першай серыяй і з усімі здымкамі гэткага роду, якія вы бачылі. Я уважліва прагледзеў фотаздымкі, ні сябе, ні Сабіны на іх я не пазнаў, бо нашы твары былі схаваныя. Я бачыў толькі выгнутыя ў юрлівых позах 2 голыя целы і іх адбіткі ў люстрах. Гэтая серыя падаецца мне значна горшаю, гэта значыць менш эстэтычнаю. Яна празмерна дражніць і бачна, што штучныя позы маюць мэтаю ўзбудзіць гледачоў. Папросту лічу гэтыя фотаздымкі парнаграфіяй. Дзякую за шчырае меркаванне, але, калі ласка, скажыце, ці гэтыя здымкі цікавыя? Ці цікавяць яны як эратычная дзея? Я адказаў пытаннем. А ці цікавяць яны вас? Равенскі засмяяўся. Даражэнькі, сказаў ён, для мяне ў маім веку, з маім досведам, гэта зусім не цікава. Я перажыў вельмі шмат сардэчных прыгод, а вашы адчуванні яшчэ свежыя, нервы моцныя. Вы рэагуеце на гэтыя справы па-здароваму, натуральна. Таму мне цікавыя вашы адчуванні. Мяне яны непакояць і саромяць. Я з прыемнасцю гляджу на жанчыну, бо яна прыгожая. Але калі яна штучна пазуе разам з мужчынам, то яна быццам бы тушуецца. Падаецца мне нават грубай, таксама і мужчына. Выставляе тое, што ёсць вельмі інтымным, гэткім чынам зневажае і сябе, і каханне. Равенскі пачаў казаць ціха, павольна. Вы мяне здзівілі. Выявілася, што вы рамантык. Не забілі гэтага ў вас жыццёвы досвед, галеча, знявага. Вы мне нагадваеце мяне самога ў маладосці, бо я таксама быў рамантыкам, выхаваным на ўзорах мастацкай літаратуры. Сапраўды мастацкай, дзе каханне ўзнёслае, словы праўдзівыя, жанчына аздоба жыцця і яго кветка, аб якой гаворыцца і думаецца чыста, за найвялікшай пашанай.
Але ж вы былі ў войску і ведаеце, якое стаўленне да кабеты сярод жаўнераў, нават інтэлігентных. Вы ведаеце? Звычайнае. Гэта значыць утылітарнае. А шмат у каго спартовае. У тым сэнсе, што здабыча жанчыны лічыцца перамогай і ўчынкам, якім выхваляюцца. Такім чынам жанчына скідваецца ў сцёкавую канаву, як прылада дасягнення асалоды. Сапраўды, размовы аб жанчынах былі вульгарныя. А то ж, падхапіў Равенскі, вульгарныя. А калі б вы, напрыклад, запратэставалі супраць вульгарнасці, як бы на вас паглядзелі калегі? Відаць, засмяялі б. Так, сапраўды. Вы выглядалі брыцарам старога раману, які хавае на грудзях хустачку ці пальчатку не толькі сваёй дамы сэрца, але ўсіх дам, бо цяпер стаўленне да жанчын цынічнае, на публіцы замаскаванае цалаваннем ручак, выказваннем кампліментаў, саступаннем месца. Я, прабачце, у маладосці меў дуэль за гонар кабеты. Я ставіўся да кожнай кабеты з найвялікшай пашанай, як да слабейшай, вытанчанай істоты. Але пасля пераканаўся, што так думае і робіць толькі адзін рамантык на 99 цынікаў. Зразумела, цынікаў прыхаваных, часам пад вельмі добрымі манерамі і ўзнёслымі словамі. Але бліжэй да таго, што я хачу вам сказаць. Гэтыя фотаздымкі нішто іншае, як выяўленне размоваў, думак, да нават і ўчынкаў большасці мужчынаў. Можа, яны нават з'яўляюцца здароваю часткаю іх размоў і думак. Здароваю, бо натуральнаю і смелаю. Мне зацікавіла адна справа, але трошкі нязручна вас пытацца. Калі ласка, адкажу шчыра, наогул, калі здолею адказаць. Вы адукаваны чалавек і, як бы сказаць, салідны, а прадаеце гэтыя здымкі і нават іх вырабляеце. Да таго ж гэта не ваше рамяство. Ага, падхапіў мою думку Равенскі. Вы хочаце спытацца, чаму і дзеля чаго я абраў сабе такі занятак. Не буду пра сябе шмат расказваць, хаця гісторыя мая цікавая і павучальная. Але, каб адказаць на пытанне, крыху вярнуся назад. Мне ніколі не прыходзіў да галавы такі занятак, але ўблытаўся шаноўны пан выпадак. Выпадак, які недарэку робіць міністрам, папялушку зоркаю салёнаў, Сабіну служкаю, а вас, поўнага сілы і ахвоты да працы, беспрацоўным. Словам, мяшае людзей, як кухарка суп у гаршку. Гэтак у 17-м годзе я атрымаў на захаванне куфар рэчаў, які быў уласнасцю аднаго вельмі адукаванага і добра вядомага ў Ленінградзе чалавека. Не буду называць яго прозвішча, становішча і гэтак далей. Чалавек той згінуў у віхуры рэвалюцыі. Я апынуўся з дачкою ў Вільні, вывозячы частку сваіх ацалелых рэчаў, якія мелі малую вартасць, і яго куфар. Меў шчасце здабыць месца ў рэпатрыяцыйным польскім цягніку у Вільні. Пасяліўся ў гатэлі, дзе працуе Сабіна. Меў крыху біжутэрыі і трохі грошай з золатам, якія хутка вытраціў на жыццё. Урэшце, абследаваў аддадзены мне на захаванне куфар. Было там трохі вопраткі, абутку, кніжак, але я знайшоў таксама 2 альбомы здымкаў, падобных да гэткіх, што вам паказваў. Апроч таго, было мноства здымкаў у капертах, складзеных паводле відаў, ды нават краін і рас. Выявілася, што ў мяне вялікая калекцыя такіх фотаздымкаў. Былі там здымкі серыйныя і адзінкавыя, аматарскія. Агулам каля 3000 асобнікаў. Не ведаю, як тут быць. Але паказаў пару серый пакаёўцаў у гатэлі і спытаў, ці можна іх прадаць. Яна прадала хутка і папрасіла яшчэ. Яна плаціла вельмі добра. Тады я зацікавіўся справаю сур'ёз. Я лічыў, што знайшоў крыніцу дастатку, бо ні на якую працу не мог разлічваць, але ж трэба было жыць і выхоўваць дачку. Паступова мае знаёмствы пашырыліся. Я знайшоў некалькі добрых агентаў для продажу такіх здымкаў, знайшоў таксама крыніцы для іх аптовага закупу, адну дарагую ў Вільні, другую танную ў Варшаве. Вырабіў нават некалькі дзясяткаў здымкаў, але
толькі тады, калі знайшоў жытло і абсталяваў студыю. Першыя мае здымкі былі кепскімі. Цяпер маю добрыя серыі і спрабую знайсці на іх пакупнікоў у Варшаве. Калі мне пашчасціць, мая сітуацыя палепшыцца. Рэч у тым, што французскія фотаздымкі гэткага роду маюць досыць высокую якасць і таму дарагія. Я спрабую з імі канкураваць. Маю адну надзвычайную серыю. Другая таксама добрая. Зробім яшчэ адну, і я паеду ў Варшаву. Калі мне аптавікі замовяць іх у вялікай колькасці, выраблю яшчэ некалькі серый. Калі вы паедзеце ў Варшаву? Як толькі скончу трэцюю серыю. Яна будзе вельмі цяжкаю, і папрацуем над ёю некалькі вечароў. Я заплачу за яе вам і мадэльцы двайную цану. Таго ж дня Равенскі даў мне адзежу і адрас краўца, які мог бы танна яе перашыць. Гарнітур быў цёмна-шэры з вельмі дарагога матэрыялу. Я пайшоў да краўца, які згадзіўся за 4000 марак перарабіць адзежу пад мяне. Ён зрабіў гэта хутка, і за 2 дні ў мяне быў элегантскі гарнітур. Моя кепі адпавядала ўбранню, але я вымушаны быў купіць 2 кашулі з каўнерыкамі, гальштук і ўжываныя, але вельмі добрыя чаравікі. Аднак мяне непакоіла, што я вытраціў вельмі шмат грошай. За пазаванне я атрымаў 16 000 марак. Сума гэтая была роўная месячнаму заробку кепска аплачанага чыноўніка альбо паліцыянта. Тым часам я выдаткаваў 6 000 на ежу і курава. 8 на куплі і на краўца. Засталося мне 2000. З ранейшых грошай за гарнітуры гадзіннік у мяне было яшчэ каля 2000. Агулам амаль 4000. З імі можна было вельмі сціпла пражыць 2 тыдні. Таму абяцанне Равенскага, што заплаціць за трэцюю серыю здымкаў падвойна, вельмі суцішала мяне. Пачаць працу мы збіраліся праз некалькі дзён. Штодзень я хадзіў на біржу працы і заўсёды атрымліваў паведамленне, што для мяне нічога няма. Фактычна, я страціў надзею, што атрымаю калі-небудзь працу, бо бачыў, што нават добрыя прафесіяналы некалькі месяцаў не могуць знайсці работы. А беспрацоўных рэгістравалася ўсё больш, і чарга была велізарная. Значную частку беспрацоўных складалі дэмабілізаваныя вайскоўцы. Шмат з іх былі добраахвотнікамі, якія не маглі вярнуцца да родных, якія засталіся за мяжой па сканчэнні вайны. Я размаўляў з імі і, слухаючы іх споведзі, зразумеў, што сітуацыя многіх вельмі трагічная. Асабліва цяжка было тым, хто меў на ўтрыманні вялікія сем'і. Мне нават падалося, што проці іх я заможны. Я сарамеўся ісці ў бюро ў лепшай вопратцы, бо выглядаў добра забяспечаным чалавекам, які дамагаецца працы, гэтак патрэбнай людзям, якія жывуць у крайняй галечы. У сапраўднасці, мая сітуацыя не была цалкам ружоваю. Пакуль я маю пакой і добра апрануты. Але з чаго буду жыць, калі скончыцца мая праца ў Равенскага? А аднаго дня стары сказаў мне, што калі яму добра пашчасціць, ён збіраецца пераехаць у Варшаву на стала. Гэта ўсё не суцяшала, але жывіла надзея, што здарыцца нешта, што дазволіць мне знайсці сталую працу. Неўзабаве, пасля таго, як я заўважыў святло ў бібліятэцы, да мяне завітала пані Жубжынская. Вывучальна прыглядаючыся да мяне, спыталася: «Як пачуваецца пан Лубень?» «Добра, дзякую. Вы задаволеныя пакоем?» «Вядома, шырокі, зручны. Я адчуваю сябе добра. Нічога вас не непакоіць?» Я уважліва пазіраў на гаспадыню, намагаючыся зразумець, ці не звязанае яе пытанне з тым святлом. Не заўважыў, аднак, нічога падазронага ані ў выразе твару, ані ў голасе. Вырашыў таму не згадваць пра мой непакой. «Нічога», — сказаў я, — «можа, нешта адбываецца, калі я сплю, але сон маю моцны, зрэшты, нічога не баюся. На вайне я перажыў гэтак шмат небяспекаў, сапраўдных і блізкіх, што на дробязі не звяртаю ўвагі». «Вельмі цешуся», — сказала старая, — «бо іншыя кватаранты не хацелі жыць у бібліятэцы, нешта іх тут страшыла, з'яўляліся нейкія прывіды». Я вырашыў выкарыстаць гэты візіт і папрасіў аб вызначэнні мне кватэрнай платы.
Я хацеў жыць на правах звычайнага жыльца. Я сказаў ёй, што меў разавую працу і трохі зарабіў. Таму хачу заплаціць квартплату. Магу пачакаць, калі вы атрымаеце сталую працу, сказала Жубжынская. Але калі вы настойваеце, дык я прызначу вам квартплату. Новыя кватаранты асобных пакояў плацяць мне 2000 марак штомесяц. Вы будзеце плаціць, як выключэнне, 1000 марак. А нават, пакуль не знойдзеце сталай працы, 500. Выдатна. Зараз жа заплачу вам за 2 месяцы. Жыву у вас 4-й тыдзень. Буду мець аплачаныя пакоі яшчэ на 1 месяц і тыдзень. Даў гаспадыне 1000 марак. Хацела даць мне распіску за атрыманыя грошы, але я сказаў, што цалкам ёй давяраю. Пасля атрымання грошай старая сказала: «Я патурбавала вас, пані Лубень, сваімі адведзенымі, але мне было цікава, ці зможаце вы тут жыць. Пасля смерці майго мужа іншыя кватаранты выбіраліся адсюль. Але дамовімся, калі нешта здарыцца, вы мне пра гэта паведаміце». Вельмі ахвотна, але што можа здарыцца? Не ведаю, што можа здарыцца. Яна засцярогаю зірнула на партрэт нябожчыка мужа. А мо вы раскажаце, што тут адбывалася? Што настрашыла іншых кватарантаў? Ай, не хачу вас палохаць. Я наўрад ці напалохаюся. Акрамя таго, не з'еду адсюль, пакуль не здолею знайсці лепшага жытла. А на гэта надзеі няма. Пакоі гэты вельмі зручны. Калі вы мне скажаце, буду ведаць, што можа здарыцца. Дык вось, некаторыя кватаранты заўважылі, што падчас іх адсутнасці нехта запальвае ў гэтым пакоі святло. Толькі гэта? Але здаралася гэта пару разоў. Хто тут жыў? Маладыя пасля шлюбу. І што далей? Аднаго дня, калі вярнуліся да хаты, яны ўбачылі, што фіранкі на вокнах завешаныя, а ўсе партрэты вісяць дзіўна перакрыўленыя. Наступнага дня кватаранты пакінулі жытло, а праз тыдзень у мяне былі іншыя. Таксама пара, якая нядаўна згуляла вяселле. Аднаго дня на гэтым стале з'явіліся намаляваныя крэйдай 2 крыжы. Гэта напалохала кватарантаў, але яны не з'ехалі адразу, але за пару дзён. Па вяртанні дадому яны ўбачылі перакулены дагары нагамі стол, а партрэт майго мужа ляжаў на іх ложку пад коўдраю. Ад таго часу я нікому яго не здавала. А хто жыве ў пакоях каля мяне? 2 сяброўкі, чыноўніцы, немаладыя жанчыны, а ў іх няма прывідаў? Не, яны таксама хацелі адсюль з'ехаць, але калі вы засяліліся, яны засталіся. Я ўдзячная вам. Іншыя кватаранты не будуць цяпер расказваць усім, што ў доме жахі і што ў бібліятэцы ніводны жылец не можа вытрымаць. Я доўга маўчаў і углядваўся ў вочы Жубжынскай. Яна занепакоілася, змоўкла і не зводзіла з мяне вачэй. Праз пэўны час я вымавіў: «Ну, дык і цяпер тут прывіды». Старая пазірала на мяне з жахам, быццам бы я быў зданню. «І што вы на гэта?» «Нічога, буду тут жыць далей». «Вы толькі нікому пра гэта не кажыце. Я думала, што будзе спакой, а цяпер зноў. Калі хочаце, я вам вярну квартплату». «Не трэба. 500 марак штомесяц я магу плаціць. Я ўдзячны, што вы зразумелі маю сітуацыю і вызначылі нізкую квартплату. А я радая, што вы тут жывяце. А калі здарыцца нешта сур'ёзнае, калі ласка, звяртайцеся да мяне і не кажыце нічога ані дворніку, ані іншым жыхарам дому». Старая сышла з пакою і з таго дня да мяне не прыходзіла. Напэўна, баялася. А можа, лічыла, што яе візіты дакучлівы для мяне. Не хацела настроіць супраць сябе кватаранта, які выправіў дрэнную рэпутацыю праклятага дома.